вечер, сябры. Пробачьте, сегодня у меня так много справ, что я ничего не поспеваю. Зараз сябры прийдуть, а я еще не все для вечернего чаю подрыхтовала. Ой, усім привітання. Ой, Буслик, добрый вечер. Я ничего не поспеваю. Да поможи мне все на столе расставить. Яночка, я так само сьогодні нічого не поспіваю. Менавіта гэта я і прийшов тобі сказати. Буслик, ты хочешь меня заговорить и еще больше отважной справы одорвать? Да помогай худшей. Пробач, Яна, але я зараз забягу до свайго сябра, абяцаў яму кніжку вярнуць. Буслик, ты мне спочатку допоможи, а после бежи со своей книжкой. Я бягу, тому што гэта не моя кніжка, а сябра. Ой, Бусличек, ты таким балбатуном стал. Бежи худшей до своего сябра, а после вертайся и допомагай. Ага, домовилися. Ой, и что за день сегодня? Я ничегошеньки не поспеваю. Ой. Яночка, я забыўся табе сказаць, што пасля таго, як я аддам кніжку сябру, я пабягу ў свой пакойчык. Мне трэба паглядзець, ці не з'явіліся ў акварыуме новыя рыбкі. Ой, рыбки, это ж здорово. Давай побежим разом глядеть. Разом? Але ж ты не паспееш падрыхтаваць усё для чаю. Ой, и правда не поспею. А я ж Даника запросила и тебе на чаявання. Тады я пабягу спачатку з кніжкай, потым глядзець рыбак, а ты ўсё рыхтуй. Ой, Бусличек, одной мне не справиться. Я все ровно ничего не поспею. Ой, придется чаявання перенести на больш поздний час. І прагляд мультика тады не ў патрэбны час пачнецца. И мы поздно спать отправимся. І можам прапусціць самы цікавы сон. Ой, и чему мы сегодня ничего не поспеваем? Ой. Вось бы мне мець не 2 ногі, а 8. 8? И на что? Як у восьмінога, напрыклад. Гэта ж у колькі разоў хутчэй можна ўсё рабіць. Пабег туды, пабег сюды. А я б не адмовилась, каб у мяне былі дадатковыя вочки. І навошта? А я б тады бачыла ўсё вакол і магла б адразу некалькі спраў рабіць. Салют усім, прабачце мяне, сёння нічога не паспяваю. Мяне сябры чакаюць, каб разам у камп'ютарную гульню згуляць. Прывітанне, Данік. І мы з тобой дамовіліся разам чай піць. Толькі мы нічога не паспяваем, так што прабач, але для чаю нічога не падрыхтавана. А мы тут с Бусликом подумали, вось было бы здорово иметь больше ног да вачэй. Ці ўвогуле некалькі галоў. Ага. Вы сур'ёзна? А як яшчэ ўсё паспяваць? У восьмінога 8 ног. Ці ў яго 8 рук? Ну, калі быць дакладнымі, 6 рук і 2 нагі. Гэта моя мара. 3 верхнімі ён бярэ і перасоўвае прадметы, а 2 ніжнімі толькі перастаўляе. Бусличек, а теперь ты уяви, что я поклишу тебе пить чай, а ты пойдешь мыть свои руки-крыльцы. Покуль такую колькость перамыешь, покуль ручником вытрашь, чай и остыня. А пачнеш апранацца, заблытаешся ў рукавах для кожнай ручкі. Я і так блытаюся. А мне здаецца, што вельмі добра мець шмат вочак. У мух ды пчол 5 вачэй. Ого! І яны ўсімі карыстаюцца? Так, 2 дапамагаюць бачыць усё вакол, а 3 астатнія вочкі для таго, каб разгледзець тое, што знаходзіцца на вельмі блізкай адлегласці. Буслик, каб ты пералетаў з кветкі на кветку, такія вочкі табе спатрэбіліся. Не, я і 2 добра магу разгледзець тое, што блізка, а каб бачыць удалячынь, я нашу акуляры. Мне іх доктар прапісаў. І яны табе вельмі падыходзяць. Дзякуй, Яночка. А, Даник, а ты нешта гаварыў, што добра было мець некалькі галоў. Я ўжо сумняваюся. Я ўспомніў аднаго вядомага казачнага персанажа. Ты пра Змея Гарыныча гаворыш? Пра яго. Дык у Гарыныча ж галовы ўвесь час спрачаліся адна з адной і не маглі дамовіцца, што і калі рабіць. Менавіта так. І атрымлівалася не хутчэй, а ўсё ў некалькі разоў павольней. І як тады ўсё паспяваць?
Ну, напэўна, трэба рабіць так, як нам раюць нашы бацькі і настаўнікі. І што яны раюць? Ну, напрыклад, складаць спіс спраў, спачатку выконваць самыя важныя справы, а потым менш важныя. Так ни на что не забудешься. Ага, і будзеш дакладней свой час разлічваць. А яшчэ любая справа хутчэй ідзе, калі табе дапамагаюць сябры. Давайте я зараз бегаю до сябра и отдам ему книжку, а ты, Даник, допоможи Яне на стол накрыть. А потым разам пагуляем і паглядзім на рыбак у акварыуме. І мультфільм абавязкова паглядзім. Так. Ну, а камп'ютарная гульня на сёння адмяняецца. Гэта чаму? Мы яе пераносім на заўтра, бо ўсе мае сябры ўжо мыюць стварыкі ды чысцяць зубкі. И нам треба поспешаться. Каб своечасова легчы ў ложачкі і не прапусціць самы цікавы сон. Добрай усім ночы. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.